Я зараз збіраюся на канцэрт да палка Каліноўскага. І ў мяне ёсць справа сабраць грошы. І вось я даю гэта інтэрв'ю у тым ліку, каб людзі пачулі мой голас і пачулі маю просьбу скінуцца невялікімі сваімі гэтымі сродкамі на падтрымку палка Каліноўскага. Таму што вось калі у вас вы не ведаеце, што зрабіць, зрабіце гэта. Таму што там ёсць хлопцы, якія кожны дзень ваююць, і ім гэтая дапамога дапаможа, канкрэтна яна ім патрэбна. Вось і гэта будзе ваш невялікі ўнёсак, кожнага з вас невялікі ўнёсак. І мой невялікі ўнёсак. Я адзін з вас. Тут, можа, я проста карыстаючыся, як заўсёды, у мяне заўсёды ёсць маё службовае становішча, я вядомы музыка. Я, карыстаючыся сваім службовым становішчам, як бы ачольваю эту ініцыятыву. Але у мяне няма ніякіх такіх перад вамі прэферэнцыяў. Я таксама туды ўкіну свае грошы. І вось гэтая вся сума, вся пойдзе на нашым ваярам. Што менавіта вы збіраецеся набываць, ці яны будуць набываць? Набываць будзем мы. Што менавіта, я вам зараз не буду казаць, таму што, ведаеце, вось падрабязнасці, колькі нашых там, 2000 ці 200 тысячаў, ці 20 тысячаў, лепей нікому не ведаць. Што ім патрэбна канкрэтна, лепей нікому не ведаць. Якая ў іх зброя, якая гэта адзінка, артылерыйская, кавалерыйская, партызанская, ці можа яны лятаюць на дрэсіраваных ласях, напрыклад, ці там яшчэ на чым-небудзь. Але вы не думаеце, што людзям прасцей данаціць, калі яны ведаюць, на што яны скідваюцца, менавіта на што канкрэтна? Слухайце, напрыклад, калі людзі сядзяць доўга в акопах і не маюць магчымасці нават па сухпаёк пайсці, ім патрэбна мясныя чыпсы. Мясныя чыпсы і вось гэтыя канфеткі Харыба, вось гэтыя, каб проста падтрымаць энергетычны баланс. Напрыклад, калі на 10 000 чалавек этого Харыба купіць, і вось гэтых мясных чыпсаў, то это ўжо значная сума. Напрыклад. Але гэта толькі прыклад. Ёсць яшчэ больш канкрэтныя рэчы патрэбныя для вайны. Гэта рыштунак, гэта вопратка, некаторыя рэчы, якія нерэгулярныя, скажам так. Таму што рэгулярныя бронікі, каскі – гэта рыштунак, які атрымоўвае кожны салдат. Аўтамат той же самы, у іх ужо ва ўсіх гэта ёсць. Але ёсць яшчэ рэчы, якіх звычайна не хапае, пра якія не ўсе задумваюцца. І вось гэта мы можам, вось гэтую дзірачку мы можам запоўніць сваім. У маштабах вайны это невялікія грошы. Зразумейце, што зброя каштуе, зброя, машыны, набоі, снаряды, все это каштуе значна болей. Таму мы набыць можам толькі вось, нешта. Што трэба зрабіць, каб беларускаму музыку паехаць ва ўкраіну, выступаць перад беларусамі? Я спадзяюся, што, як і заўсёды, я зараз праб'ю сцежку, і потым па этой сцежцы пацякуць все астатнія. Я ўпэўнены, што мои калегі, я ведаю этих людзей, этих мужных людзей, яны все таксама паедуць. Пакуль што беларусаў трактуюць як рускіх, проста як рускіх. Все, што тычыцца рускіх, все распаўсюджваецца на беларусаў. Гэта вайна. І нас украінцы запісалі ў ворагаў. Нам трэба, канешне, давесці украінцам, што мы не рускія. Што все, што мы робім, все наши намаганні, все наши жаданні, нашы сэрцы на баку Украіны. І моя місія ў тым ліку
ну, я галоўнае бачу падтрымку нашых, але і украінцы мусяць убачыць у маёй асобе, што я цалкам адданы справе перамогі Украіны над Расіяй. Просто наша місія яшчэ не скончыцца ў момант перамогі Украіны. Нам прыйдзецца яшчэ вярнуць сабе сваю краіну. Вось. Каб паехаць, ну, наколькі я ведаю, там кожную асобу спраўджвае праз СБУ. Гэта типа FBI такога украінскага, служба бяспекі. Яны правяраюць кожную асобу, у іх, ну, я паспрабую, каб уже мае дадзеныя праз полк і праз яшчэ тут праз блаты мае, каб яны ўжо былі в СБУ, каб мяне спраўдзілі перад тым, як я туды даеду, каб хаця бы пазбегнуць, ну, паменшыць гэты тэрмін на мяжы. Калі вам прыйшла гэта ідэя паехаць да каліноўцаў? Ну, глядзіце, яно ж не бывае так, што я проснулся так. У той момант, як я пачуў, што створана нацыянальная адзінка, это был батальён Каліноўскага тады, ён нейкім чынам адпачкаваўся ад палка Азов. Я не ведаю, як это было, не ведаю. Я ведаю толькі то, што было в медыях. Напэўна, крытычная маса была такая, што была ідэя ўзнікла прымаць, ну, стварыць нацыянальную адзінку. Вось. І калі батальён з'явіўся і было абвешчана, што ёсць батальён Каліноўскага, і што яны ваююць на самым перадке, што вот яны ўвесь час в самым гарячым месцы знаходзяцца. Першая думка была: о, мне трэба там быць. Яна была такая натуральная і простая, што я не магу вам... Гэта не было нейкае азарэнне. Это было натуральнае: о, ёсць для беларусаў ёсць месца на этой вайне. Але быць як музыка ці быць як ваяр? Спачатку, канешне, як ваяр. Першая думка была, што я мушу быць з імі як ваяр. Вось. Але тады яшчэ я не так даўно прыехаў з Кіева, бо я быў в Кіеве перад вайной, я здымаўся ў праграме для Новага года. Я граў сваю песню в этой навагодні канцэрт. І вось, ну, я сыграл навагоднюю песню. Падчас, дарэчы, вось это нашай рэвалюцыі была напісана гэтая песня. Яна была рэалізавана спачатку мною да таго Новага года, які адбыўся з 20 на 21, а потым на гэтую ж песню Белсад зрабіў ўжо яшчэ одну праграму, але для навагодняга канцэрта з 21 на 22, перад самай вайной. Вось. І ну, у мяне былі такія прыемныя ўражанні ад Кіева, ну, ад этой паездкі. І калі Кіев пачалі бамбардаваць, у мяне нешта так внутры абвалілася, пачалі шукацца словы. У мяне ёсць прыпеў. Я напісаў прыпеў для адной песні, я зараз вам прачытаю як верш. Там ёсць і куплеты чытаць не буду, прачытаю прыпеў. Як же там было? Даць паддых, штурхнуць у палонку, нібыта лязом па вачох паласнуць. Святло і цемра, чорнае і белае, зло і добро, холодная лють. Вось гэтая холодная лють, она в нейкі момант апанавала мною. Я зразумеў, што зараз час менавіта рэалізаваць вось гэтую лють. Але яна не рэалізавалася. У мяне не хапіла энергіі, каб туды даехаць. Вось. І я рабіў тое, што мог рабіць. Я уже казаў, пісаў музыку, займаўся шмат чым. І в нейкі момант апынуўся тут, у Варшаве. Вось вы поедете, так? Ці вы атрымліваеце фідбэк ад людзей цяпер, што да, клас, дзякуй. Ці вы проста ўнутры адчуваеце, што вы робіце ўсё слушна і працягваеце гэта рабіць? Як выглядае гэты фідбэк, калі ён ёсць? Фідбэку пакуль што няма. Фідбэк я атрымаў ад палякаў. Вось я даў інтэрв'ю
вялікае інтэрв'ю на польскай мове польскаму блогеру, і палову сродкаў, большую частку сродкаў, які ўжо сабраныя, закінулі палякі пасля этого інтэрв'ю польскаму блогеру. І вось там в каментарах под ягоным под маім інтэрв'ю там такая хваля падтрымкі, моцная хваля падтрымкі. Ну і гледзячы па грошах, даволі вялікая сума сабралася сама сабой і дагэтуль збіраецца, дарэчы. Я зразумеў, што от ад палякаў я атрымаў моцную падтрымку. Ад нашых, зразумейце, з Беларусі ніхто нават не лайкае гэтыя мае пасты. Мае сябры нават не лайкаюць, таму што можна сесці за лайк. Таму я магу толькі здагадацца, ці ёсць падтрымка, ці яе няма. Але вы слушна заўважылі, што я сам адчуваю унутры сабе, мой унутраны стрыжань кажа мне, што я раблю, што я на месцы, што я раблю тое, што трэба. І это такі адказ на вашае пытанне, што мяне падтрымлівае. Вось зараз у мяне прыліф энергіі. Нейкія мае балячкі, якія ў мяне былі, там калені, тое, што я не хадзіў цэлую зіму на турнік, не так даўно хварэў, і у мяне знік голас. І я нават канцэрт адзін спяваў без голаса, такім сіпатым сіпам, прабачаўся, але спяваў. Гэта ўсё адступіла. Зараз я ізноў в нейкай піке формы. Я вчора хадзіў на турнік, вельмі плённа патрэніраваўся, на працы не засынаю, а наадварот такі бадрячком. У мяне прыліф энергіі, таму што ў мяне зараз ёсць справа, якую ёсць адказнасць перад хлопцамі з палка, перад тымі, хто скідаўся грашыма, перад гэтымі палякамі, перад палякамі, якія ўжо на мяне глядзяць як на кропку зборкі, разумееце? Не зборкі грошаў, а проста зборкі вось гэтай ініцыятывы. І я граў, пазаўчора я граў на мітынгу на падтрымку вязняў палітычных. Таксама ніхто да мяне асабліва не падыходзіў, але адна дзяўчына падышла з мастацкага парната. Яна вельмі дэмаралізаваная, у яе сяброўка зараз сядзіць, а яна тут. І яна кажа, што я дагэтуль не магу смірыцца. І яна апісвае, што та зрабіла. Я кажу, да не істотна, што яна зрабіла. Вы все зрабілі правільна. Вы все зрабілі правільна. Гэта ворагі, яны преступнікі, а не мы. Таму не думай, што яна там зрабіла. Яна все зрабіла правільна. Вы ні ў чым не павінны. Але людзі разгублены. Ім трэба падтрымка. І у некаторы момант я магу быць гэтай падтрымкай. Не заўсёды. На жаль.